пажары загінула двое жыхароў ашмянскага раёна ахвярамі вогненага здарэння сталі гаспадар жылога дома 1976 года нараджэння яго малодшая сястра паведамленні пажары на пульта дзяжурнага службы 101 паступила ноччу ад жыхаркі каменнага лога сля тэлефаннага звонка врататавальнікі неадкладна накіраваліся на месца. Па прыбыцці дом ужо цалкам быў у агні, дах абрынуўся. На ліквідацыю пажару спатрэбілася каля гадзіны. Пад абломкамі бойцы МНнесС знайшлі загінуламі мужчыну і яго сястру 1983 -го года нараджэння. Асноўная версія здарэння неасцярожнае абыходжанне за агнём прыкурэнні, усталяваннем абставін ў трагедыі займаюцца супрацоўнікі следчага камітэта.